Моладзь – гэта аснова будучыні. Сёння аб развіцці маладзёжнага парламентарызму разважалі на дыскусійнай пляцоўцы ў аблвыканкаме. Удзел у дыалогу з моладзю прыняў старшыня пастаяннай камісіі Савета Рэспублікі Нацыянальнага Сходу Рэспублікі Беларусь па адукацыі, навуцы, культуры і сацыяльным развіцці Віктар Лісковіч. Па яго словах, зараз няпросты час. Моладзі спрабуюць унушыць ілжывае ўяўленне аб тым, што адбываецца навокал. Пасля таго, як перастаў існаваць Савецкі Союз, узгадвае Віктар Лісковіч, многія таксама думалі, што сталі свабоднымі. Але без умелага кіраўніцтва краіна рэзка прыйшла ў заняпад. І колькі спатрэбілася часу, каб пабудаваць самастойную і незалежную Беларусь. Гэта трэба цаніць і ахоўваць. Моладзь, кажа член Савета Рэспублікі, павінна ўмець аналізаваць падзеі, супастаўляць факты і рабіць толькі ўласныя высновы. Вялікія спадзяванні тут на маладзёжны парламент, які з'яўляецца камандай юнакоў і дзяўчат, для якіх любоў да радзімы – аснова светаўспрымання.